Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, слухаць нашыя катэхезы, разам маліцца і праслаўляць Пана Бога. На заканчэнне цэлага цыклу катэхезаў «Хлеб і віно» я ўжо гэта запавядаў, пастараюся адказаць на тыя пытанні, якія вы прыслалі, і такім чынам падвесці такі ітог, завяршыць гэты цыкл перадачаў. Канешне, гэта не вычэрпвае ўсёй тэматыкі глыбіні святой імшы, але вельмі патрэбна, каб мы сапраўды, калі можа чагосьці не разумеем, гэтыя катэхезы, яны ёсць у інтэрнэце, можна да іх вярнуцца, паслухаць і таксама пры нагодзе задаць пытанне, чи то ў асабістых дзесьці там размовах напісаць, і заўсёды пастараюся знайсці час і магчымасць, каб на іх адказаць. Памолімся разам, папросім Духа Святога аб дары мудрасці для кожнага з нас. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові. Напоўні нашыя сэрцы, асвяці наш розум, дай нам патрэбныя веды, умеласць, каб прынимаць Божую навуку, паводле яе жыць і сапраўды глыбей, больш пабожна прынимаць удзел у святой Еўхарыстыі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Дзякую вам за супольную малітву. І цяпер паспрабуем, у такой форме буду чытаць пытанні, якія вы надыслалі, і паспрабую знайсці на іх адказ. Першае пытанне. Што рабіць, калі па нейкіх прычынах не захаваў эўхарыстычны пост? Прымаць ці не прымаць камунію? На гэта пытанне пастараюся так адказаць, можа яшчэ прыгадваючы, што маем абавязак гадзіну перад прыняццем святой камуніі, а так як аказаў у катэхезе, каб больш канкрэтна было, найлепей гадзіну перад распачаццем святой імшы не спажываць пасілку. Можна і трэба, калі хтосьці спажывае, бярэ лекі, піць ваду. Таксама падчас літургіі можна з сабой мець бутэлечку вады, і калі ёсць такая неабходнасць, то таксама піць. Па нейкіх прычынах. Гэта вельмі цікавая фармулёўка. Важныя з'яўляюцца гэтыя прычыны. Чаму? Калі чалавек сапраўды ведае, што пойдзе на святую імшу, і ведае, што трэба захаваць еўхарыстычны пост, але на гэта не зважае, і можна сказаць спецыяльна на працягу гэтай гадзіны перад самой святой імшой наядаецца, кажучы, і так нічога страшнага, то маем тады матэрыю цяжкага граху. Сапраўды чалавек тады наўмысна ламае эўхарыстычны пост. Калі такая прычына, то, вядома, гэта грэх цяжкі, тады нельга прынимаць святую камунію, з гэтага трэба паспавядацца. Іншая прычына – гэта нейкая неўвага, занядбанне. Гэта матэрыя лёгкага граху, і сапраўды, калі чалавек, прыходзячы на святую імшу, усведамляе, што нейкім чынам занядбаў, забыўся, не размеркаваў добра час і гэтак далей. На пачатку ёсць акт гэтай паўсюднай споведзі, калі мы перапрашаем Бога за нашыя лёгкія грахі, паўсядзённыя, і таксама просім аб прабачэнні. І ў гэтым сэнсе трэба таксама, прыгадаць у гэтай хвіліне цішыні, перад тым, як, скажам, спавядаюся Богу ўсемагутнаму, шкадаваць за гэты грэх, за гэтае занядбанне, і ў такім выпадку можна прыняць святую камунію. Яшчэ адзін момант, вядома, трэба рупіцца аб тым, каб захаваць гэты пост. Гэта вельмі канкрэтная справа, асабліва калі мы плануем нядзелю, дзень святы, каб сапраўды пайсці на святую імшу. То гэта ад гэтага планавання залежыць таксама, пэўныя мае дзеянні. Я ведаю, што калі пайду на 12-ю гадзіну на святую імшу, то стараюся так
дома ці дзесьці там знаходжуся ў гасцях, так адбыць гэты першы пасілак снедання да 11 гадзіны, каб потым не мець ніякіх там сумніваў, ці таксама ў сваім сумленні нейкіх дакораў ці правільна я паступіў. Падсумоўваючы, калі наўмысна ламаем эўхарыстычны пост, і гэта матэрыя цяжкага граху, не можна прынимаць святую камунію, трэба за тага паспавядацца. Калі па іншых прычынах занядбання, няўвагі, таксама ўсведамляем на пачатку святой імшы, што мы гэты эўхарыстычны пост не захавалі, ну то тады гэтая на пачатку споведь паўсюдна яна ачышчае нас з гэтага лёгкага граху. Чарговае пытанне: калі раптам разумееш, што спазняешся ў нядзелю на імшу, то лепш ехаць і не прымаць камунію ці ўжо не ехаць зусім, бо не наеўшыся не наліжашся. Таксама вельмі добрае пытанне. Калі раптам, звярніце ўвагу, Божая запаведь гучыць вельмі канкрэтна: памятай дзень святы святкаваць. Мы часамі апраўдваем сябе: забыўся. Ну, гэта грэх. Чаму забыўся? На гэта звярнуць увагу. Памяць яна вядзе да таго, што я сапраўды, перажываючы дзень святы, я ведаю, што сёння нядзеля, і таксама маю свядомасць абавязку пайсці на святую імшу, і так знову ж размяркоўваю свой час, свае заняткі, той свой адпачынак, спатканне з іншымі людзьмі, каб сярод гэтага ўсяго цэнтральным месцам была святая Эўхарысты. Калі раптам разумееш, што спазняешся, гэта сітуацыя, можна сказаць, нейкая дзіўная, яна паказвае тым, што святая імша сапраўды не з'яўляецца для цябе нечым важным. Можна потым перажываць нядзелю і потым успомніць: сёння ж нядзеля, трэба на святую імшу. Глыбокае святкаванне Дня Святога над ім засноўваецца, што я устаю і я першае, што думаю, сёння трэба пайсці на святую імшу. Калі я пайду, каб гэтага раптам не здаралася. Часамі здараецца гэта раптам, і лепш пайсці на святую імшу. На гэта трэба звярнуць увагу, нават калі мы спознімся на святую імшу і па сутнасці не будзем мець магчымасці прыняць святую камунію, таму што гэтае спазненне будзе ўжо вельмі вялікім. Тым не менш, прысутнасць у святым месцы, прысутнасць на святой імшы, і, напэўна, дар Божага благаслаўлення, который заўсёды напрыканцы святой імшы, гэта тое, што мы хочам прыняць. І яшчэ раз падсумоўваючы адказ на гэтае пытанне, калі раптам разумееш, што спазняешся нядзелю на імшу, то лепш ехаць і не прымаць камунію ці ўжо не ехаць зусім. Лепш ехаць на гэтую святую імшу. Вядома, калі гэта цяжкае занядбанне і доўгае спазненне, то не можам прыняць святую камунію, бо павінен быць поўны удзел у святой імшы. Гэта значыць ад пачатку да канца. І тым не менш, у гэтым часе пастараемся таксама засяродзіцца на тым, што адбываецца падчас літургіі, памаліцца і сапраўды прыняць Божае благаслаўленне. Чарговае пытанне. Ці праўда, што калі прапусціш імшу ў нядзелю ці абавязковую урачыстасць, гэта цяжкі грэх, і прапусціўшы, трэба ўжо ісці на споведь, і толькі потым можна прыступаць да святой камуніі? Праўда. Трэба звярнуць увагу, пры гэтым я ўжо казаў, на Божую запаведь «Памятай дзень святы святкаваць». Адным з элементам святкавання з'яўляецца удзел у святой імшы. І маем таксама запаведзі касцельныя наказы, которые адзін з касцельных наказаў кажа, каб у нядзелі і тыя у святы, урачыстасці, наказаныя касцёлам, прынимаць поўны удзел у святой імшы і устрымлівацца ад неабавязковай працы. І гэта сапраўды так, гэта цяжкі грэх. Гэта тое, што нас вядзе да утраты Божай ласкі, і калі гэта не з прычыны хваробы ці, скажем, майго служэння, я маю такую працу, што павінен працаваць у суботу, ці таксама ў нядзелю, ёсць такія працы, то гэта будзе не столькі занядбання, але сапраўды цяжкі грэх, і трэба ісці да споведзі,
спавядацца, так як мы казалі, мы кажам, што вось трэба таксама назваць, колькі разоў не быў на святой імшы і толькі пасля гэтага прыступаць да святой камуні. Чарговае пытанне: ці абавязкова спяваць разам з хорам, калі няма настрою спяваць, спевы не падабаюцца і гэтак далей, гэта грэх ці не? Поўны удзел у святой імшы, ён прадугледжвае, што чалавек не толькі пастаіць, адбудзе святую імшу, але таксама прыме удзел. Гэта значыць сваім целам, сваімі жэстамі, і таксама моваю сваёй, адказваючы на пытанні цэлебранта і улучаючыся ў тыя літургічныя акты, так, напрыклад, спеў, каб праз гэта прастаўляць Пана Бога. Вядома, гэта вельмі суб'ектыўныя прычыны не спяваць разам з хорам, калі няма настрою спяваць, спевы не падабаюцца. Калі няма настрою спяваць, трэба сапраўды праслаўляць Бога ў сваім сэрцы. Вядома, не можна сябе змусіць, гэта не будзе цяжкі грэх, але гэта будзе нейкае такое занядбанне. Я уношу нейкі свой негатыў. Спевы яны для таго, каб сапраўды маліцца словамі, которымі мы спяваем. Можа, калі няма настрою спяваць, то дзесьці ў сэрцы, у думках паўтараць гэтыя словы, увайсці ў змест гэтых слоў, которые спявае хор. Спевы не падабаюцца. Калі спевы не падабаюцца, заўсёды ж, як жывыя члены супольнасці касцёла, можам звярнуцца да кіраўніка хора, да свайго настаяцеля, да пробашча, і выказаць гэтыя свае пачуцці, чаму такія спевы, хацелася б, можа, нейкія іншыя, што можна запрапанаваць. Яшчэ раз, не будзе гэта грахом, але будзе такім занядбанне майго удзелу у літургіі. І калі сапраўды няма настрою, то варта не столькі можа спяваць, але колькі падумаць пра змест таго, што гэтыя песні хору, што яны выказваюць. Калі яны дапушчаныя да літургіі, у іх ёсць глыбокі змест, і гэтым таксама моліцца ўвесь касцёл. Чарговае пытанне: ці можна не кленчыць, калі стаіш на вуліцы? Калі прынимаеш удзел у святой імшы, у цябе здаровыя ногі, то заўсёды трэба кленчыць. Асабліва, калі гэта удзел у святой імшы, скажам такі, рэальны, я прысутны, малая паверхня унутры касцёла, чым неспрыяльныя умовы, загорача, душна, я выходжу на вуліцу, маю магчымасць чуць, і я прынимаю удзел, поўны удзел у літургіі. Гэта значыць, не толькі хаджу там, разглядаюся, гэта значыць, стаю, звярнуўшыся ў напрамку алтара, там, дзе адбываецца літургія, нават калі перада мной, скажам, сцяна чи нейкае вакно, адказваю на ўсе пытанні, улучаюся ў спеў хору, і таксама, калі ёсць адпаведны момант, я таксама выражаю веру сваю і удзел у святой імшы праз тое, што станаўлюся на калені. Больш таго, калі часамі так ёсць, мы прынимаем удзел у імшы святой онлайн, гэта толькі па прычыне хваробы, то звярніце ўвагу, поўны удзел у святой імшы, гэта калі сапраўды я стаю, я адказваю на тыя пытанні, заклікі, которые ёсць у літургіі, улучаюся ў спеў, і калі трэба, я таксама станаўлюся на калені. Дома, перад тэлевізарам, але мы ўсвядамляем, што праз тэлевізар чи праз кампутар я злучаюся духоўна, што, праўда, з той прасторою сакральнай, дзе адбываецца святая імша. Усё астатняе гэта проста-напроста я выслухаў святую імшу. І гэта не будзе удзелу святой імшы. Вельмі важна, калі я сапраўды удзельнічаю ў святой імшы, чи яно будзе ў касцёле, ці будзе па-за касцёлам, ці будзе ў прасторы праз віртуальную рэчаіснасць у доме сваім, я прынимаю поўны удзел словамі сваімі таксама жэстамі. Больш таго, на гэта я звяртаў увагу, калі я хачу прыняць удзел у святой імшы, нават будучы онлайн, гэта вельмі важна, каб я добра апрануўся, так як на святую імшу. Можа, часамі гэта дзіўна гучыць, але сапраўды так ёсць. Канешне, ёсць выпадкі хваробы, немачы людской. Калі чалавек не можа, то гэта зразумела, натуральна, што тады гэтых паставаў цела мы не прынимаем.
Чарговае пытанне. Многія мужчыны падчас імшы становяцца на адно калена, а жанчыны кленчаць заўсёды на два. А як трэба рабіць правільна? Часамі ёсць гэта нейкі звычай. Пастава кленчыць, гэта значыць, чалавек становіцца на два калены. Часамі размаўляў з мужчынамі, а яны гавораць, што гэта такі як бы рыцарскі жэст, гэта таксама жэст прыніжэння, пашаны, але менавіта на адно калена. Часамі папросту чалавеку зручней, можа нейкія там не можа стаць на два калены. Нармальна, па-правільнаму трэба на два калены, а калі нема такой магчымасці, то нават схіліўшы альбо гэтае адно калена, гэта таксама будзе выраз маёй пашаны да Пана Бога. Яшчэ одно пытанне. Імшал дае канкрэтныя рэкамендацыі, калі верніку стаяць, сядзець, кленчыць. Але ў парафіях бывае па-рознаму. Што рабіць, калі вернік ведае, што зараз паводле імшалу, напрыклад, трэба стаяць, а ўсе астатнія укленчылі? Рабіць як усе ці як трэба? Вельмі добрае пытанне. Адказ такі: рабіць як усе. Добра, што мы маем веды, і добра, што гэтыя веды паглыбляем, але ёсць мясцовыя традыцыі, которые таксама з'яўляюцца выразам пашаны, пабожнасці людской. Не тое, што яны ламаюць нейкае літургічнае права, але з'яўляюцца той плыняй, которая падтрымлівае традыцыі, которые былі раней. То, што мы казалі, гэта літургічнае права, яно таксама мяняецца. І людзі так навучаныя сапраўды не робяць нешта супраць Пана Бога. Найчасцей гэта даўжэй стаяць на каленях, ці таксама калі ёсць благаслаўленне, становяцца на калені. І тут я радзіў зрабіць так усе. Нічога кепскага ў гэтым не будзе. Гэта не будзе нейкае зламанне права, але таксама выраз і улучэнне ў тую супольнасць, каб, скажам, не быць такой белай варонай і не выклікаць дадатковай увагі, можа нейкага замяшання самому таксама, каб кепска не адчуваць. З іншага боку, бываюць сітуацыі, калі людзі не робяць так, як трэба. Скажам, ёсць момант, калі гучаць званочкі, будзе момант паднясення, а ўсе стаяць. Тады у гэтым моменце то сапраўды трэба стаць на калені. Не рабіць як усе, але маім выразам шацунку да Эўхарысты будзе тое, што я сапраўды стану на калені і ў гэты момант менавіта так буду праслаўляць Пана Бога. Дазвольце ў гэтым месцы яшчэ прачытаю урывак з агульных уводзінаў да рымскага імшалу менавіта на гэтую тэму. Абавязкі народа Божага. Вернікі павінны пазбягаць адасобленага жыцця альбо падзелу, усведамляючы, што маюць аднаго айца ў нябёсах, і таму ўсе яны браты між сабою. Яны павінны такім чынам утвараць адно цела, слухаючы Слова Божае, альбо прымаючы ўдзел у малітвах ці спевах, а асабліва ў супольным складанні ахвяры і ў супольным прыманні камуніі са стала Пана. Гэта еднасць добра выяўляецца ў агульных для ўсіх вернікаў жэстах і паставах цела. Гэта хай будзе такі найлепшы адказ з дакументу, который паказвае нам, што сапраўды трэба ствараць гэтае адзінства, асабліва калі гэта удзел у святой імшы, і я ведаю, што цяпер гэты жэст, скажам, не з'яўляецца нейкай прафанацыяй, але сапраўды выяўленнем шацунку традыцыі пабожнасці вернікаў. Чарговае пытанне. У імшале ясна напісана, падчас камуніі вернікі падыходзяць у працэсіі і прымаюць камунію стоячы. Чаму ў некаторых парафіях прымаюць на каленях ля балясак альбо становяцца ўздоўж касцёла? Знову ж, адказ вельмі просты, падобны да апошняга. Гэта выраз той традыцыі, якая захавалася ў касцёлах. Літургічныя прадпісанні мяняюцца, і гэта, скажам, свежае прадпісанне. Яго трэба, канешне, ведаць, трэба яго рэспектаваць, але, гэта улада мясцовага пробашча, который можа, скажем так,
пастроіць усіх і сказаць цяпер так будзем усе падыходзіць, альбо можа таксама падтрымаць тую традыцыю, і яна не ламае некай пабожнасці, яна з'яўляецца выразам гэтага працягу веры продкаў, которые менавіта тады калісьці такія былі прадпісанні, яны павінны былі падысці да балясак альбо стаць уздоўж касцёла на калені і такім чынам прымаць святую камунію. Чарговае пытанне: калі вернік у сваёй парафіі прызвычаіўся прымаць камунію укленчыўшы, а трапляецца на імшу ў другую, як рабіць? Прымаць камунію стоячы ці кленчыць? Прымаць камунію святую, так як дакументы касцёла паказваюць, ёсць розныя спосабы. Прымаць па-свойму. Вядома, гэта можа выклікаць некае здзіўленне, але з іншага боку, у такой форме, калі усе стаяць, а я стану на калені, мяркую, што гэта будзе выразам шацунку. Вельмі важным яшчэ раз з'яўляецца тое, каб у такіх сітуацыях чалавек не быў такім ганарыстым, што я цяпер пабажнейшы, лепшы, усе прынимаюць абы як стоячы, а я стану цяпер на калені, і гэта будзе выраз, каб вось мне дзесьці там унутарна пахваліцца. Калі з такім настаўленнем, то тады лепей зрабіць як усе. А калі гэта натуральны выраз, так у нас робіцца ў нашай парафіі, цяпер у іншым месцы, і падыходжу, станаўлюся на калені, мяркую, што гэта будзе правільна укленчыць і такім чынам выказаць сваю веру ў найсвяцейшы сакрамент. Чарговае пытанне, ўжо перадапошняе. Бачу, што людзі, бывае, ціхенька прамаўляюць словы ксяндза разам з ім аўтаматычна можа. Ці гэта не грэх? Гэта не грэх, гэта можа быць некая перашкода у тым, каб засяродзіцца. Напэўна, гэта людзі не робяць са зла, так мне падаецца, часамі размаўляю таксама з такімі людзьмі, навучаныя, калісьці так вучылі, калісьці так рабілі, і сапраўды гэта выраз такого глыбокага пачуцця. Можна, калі хтосьці моцна перашкаджае, звярнуць увагу, што прамаўляйце гэтыя словы цішэй, шэптам, каб іншым таксама не перашкаджаць засяродзіцца, але, напэўна, грахом гэта не будзе. Апошняе пытанне: чаму зараз дзяўчаты не служаць на імшы за міністранта? У 90-е такое было, памятаю. Чаму не служаць за міністрантаў? Гэта пытанне можа не да мяне, але да дзяўчат. Гэта адно. З іншага боку, так, вядома, трохі жартам. Традыцыя, традыцыя, которая мяняецца, і сапраўды ў нашых часах, у нашым рэгіёне, ў краіне найчасцей дзяўчаты выконваюць іншыя літургічныя функцыі, а функцыі міністрантаў выконваюць хлопцы. Гэта такая традыцыя, не то што некае правіла, то што мы казалі. Таксама дзяўчыны могуць быць міністрантамі і лектарамі, выконваць усе паслугі каля алтара. Гэта залежыць ад мясцовай традыцыі, ад настаўлення, ад патрэбы. І бываюць такія месцы парафіі, там, дзе сапраўды фізычна няма хлапцоў, чы хтосьці, туды запрашаюцца дзяўчаты. Зноwu ж гэта не нейкае адрозненне такое гендернае, што хлопцы лепшыя, дзяўчаты горшыя. Абсалютна не. Нейкі нурт традыцыйны, который у такім стопні выказвае, зноwu ж падтрымлівае гэты плынь традыцый. Вядома, ўсё гэта мяняецца. І сёння так, заўтра можа быць інакш. Калі камусьці гэта не падабаецца, хтосьці, можа, хацеў бы, як дзяўчына, прыйсці альбо сваю дачушку чи унучку, таксама заўсёды можна і трэба паразмаўляць з пробашчам, і для кожнага чалавека, то, што мы казалі, знойдзецца некая функцыя, некі абавязак пры святым стале. Апошні сказ, і таксама вось менавіта на гэтую тэму, зноwu ж пра абавязкі Божага народу. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу кажуць так: вернікі не павінны адмаўляцца з радасцю служыць народу Божаму, калі іх просяць выконваць якую-небудзь асаблівую паслугу ці абавязак падчас літургічнага дзеяння. Вельмі важна таксама гэта вось прыняць, і калі бывае такая патрэба, нема хлапцоў, альбо нема зусім міністрантаў, і святар пробуш можа папрасіць таксама некую дзяўчынку, каб не адмаўляцца, не баяцца і сапраўды з радасцю выконваць гэтую паслугу.
Мяркую, што гэта тыя пытанні, якія вы прыслалі, на которые я пастараўся адказаць. Дзякую вам за іх, яшчэ раз дзякую за гэты час, который вы прысвячалі, каб паслухаць нашыя катэхезы. Плённага, глыбокага удзелу у кожнай Еўхарыстыі ўсім вам жадаю, і няхай добры Бог надзяліць вас сваім благаслаўленнем. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усімагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амен. Трывайце у супакоі Хрыста. Дзякую вам за ўвагу і таксама жадаю плённага часу, каб мы гэтыя роздумы, катэхезы, можа паўтараючы, заўсёды стараліся для сябе дзесьці нейкім чынам перажыць, а калі трэба, то іншым падказаць, можа таксама навучыць, каб глыбей перажываць святую літургію. Хвала Хрысту! Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.